Сёння, 7 лютага, у нядзелю, у дзень міжнароднай салідарнасці з Беларусью, я звяртаюся на беларусаў да бацькаўшчыны, што не скарыліся, а працягваюць, нягледзячы на пастаянныя рэпрэсіі, беспадстаўныя зняволенні, штрафы, не скарыліся, а працягваюць выходзіць, паказваць сваю нязгоду з неймаверным парушэннем закону, правоў і проста здаровага сэнсу ў Рэспубліцы Беларусь. Паслязаўтра будзе паўгады. Спачатку не бывало да того в історії Беларусі пратэстаў. У мірны, здавалася б, час. Улада Александра Лукашенко ужила за гэты час, здаецца, уже ўсе віды прымусу, гвалту, ціску на народ Беларусі. Але людзі ўсё адно не скарыліся. 100 небезразличных граждан у Двукощі написали заяву об забороне белорусского стягу. В отказ на это 100 тысяч белорусов подписали петицию супротив того. На наступным тыдні маецца адбыцца суд над, я бы сказал, сумлением нации, журналистками Катериной Андреевой и Дарьей Чельцовой. На гэтым тыдні были суды. Были суды над беларусамі, якія пацярпелі ад гвалту. Але іронія лукавого режиму в тым, што і саміх судзяць за гвалт у адносінах да міліцыянтаў на чалавекоў. Але людзі па ўсім свеце бачаць гэта. Вы не адны, паверьце па маім уласным досведу. Як казаў Кастусь Каліноўскі, дзень народзінаў якога быў на гэтым тыдні. Не народ для ўрадаў, а ўрад для народа. Трымайцеся. Прывітанне высакаў. Жыве Беларусь!